рамана Івана Мележа «Завеі снежань». Прыпыніліся. Куды цяпер ісці? Глушак, недоўга думаючы, параіў на край. Пачаць з першай. Башлыкоў згадзіўся. Ступаючы побач з Башлыковым, паведаміў: гэта калі б не Куліна, жонка, хоць цяпер гатовы ў калгас. Там усё жонка круціць. Уже калі ўздымаліся на ганак, Глушак сказаў раптам спакойна, абы сказаць: «Е то хата той Ганны, што ў школе ў Глінішчах». Сказаў так, што было відаць, не надае факту гэтаму нейкае значэнне. Разумее, што Башлыкову ніякай цікавасці да гэтага. Ён можа і помніць ужо тую Ганну. Сказаў таму, што трэба было гаварыць, тлумачыць. Башлыкоў і не сказаў нічога, як бы не выказаў цікавасці да весткі. Зрабіў так, як належала. Але ў душы яго ўсё, што было перад ім, у момант значылася. Усё набыло раптам асаблівае значэнне, як бы зазырчэла ў неспадзяваным яркім святле. На яго як бы абрынулася, апанавала яго моцнае хваляванне, такое моцнае, што, здалося, не змог стрымаць. Здалося, кінулася ўсім у вочы.